У Дзень абароны дзяцей 1 чэрвеня адкрыў свае дзверы для выхаванцаў 6-й гімназіі аздараўленчы лагер «Фантазёр». Летнія канікулы ў вучняў пачаліся з конкурсу малюнкаў на асфальце і салодкіх прызоў. І кожны дзень для фантазёраў распісаны па хвілінах. Засумаваць выхавацелі не даюць нікому. Напрыклад, многія з дзяцей упершыню ў лагеры пазнаёміліся з новымі відамі мастацтва. Дапамагае ім педагог з узорнай студыі «Народныя крыніцы» з маладзіка. За пару дзён школьнікі асвоілі асновы выцінанкі і з задовольнением выразают разные сувениры с паперы. Я с 1 класса хожу в лагерь, и мне нравится тут проводить время, можно с друзьями, общаться тут можно. Мы в разные места ходим. Мы ходим на улицу гулять, и когда нагуляемся, то приходим в столовку, и нас кормят вкусно. Станоўчыя эмоцыі выклікаюць у дзяцей усіх узростаў спартыўныя спаборніцтвы і гульні. На школьным стадыёне занятак знойдзецца ўсім. Актыўны адпачынак з выкарыстаннем фізічных практыкаванняў, вясёлых эстафет і рухомых гульняў з'яўляецца адным з асноўных накірункаў дзейнасці лагера. Спартыўныя мерапрыемствы садзейнічаюць выхаванню пачуцця калектывізму, ўзаемадапамогі і ўвагі. А галоўнае, дзеці забываюць пра такі від баўлення часу, як прагляд гаджетаў. Я занимаюсь у нас в школе секции по футболу. Мы каждый день в лагере ходим на школьный стадион, и играем в футбол, баскетбол, волейбол. И я выиграю почти на всех соревнованиях. И мы обыграли 2-й отряд. 18 дзён доўжыцца змена ў фантазёры. Кожны дзень новае мерапрыемства. Экскурсіі ў розныя установы горада, заняткі па асновах праграміравання ў асяроддзі скрэч, інтэлектуальныя віктарыны, казачныя эстафеты, сустрэчы з любімымі героямі казак і мультфільмаў, сюрпрызы ў творчых майстэрнях. Усяго не пералічыць. Таму не дзіўна, што ў лагер з задавальненнем штогод записываются нават падлеткі. В нашем лагере «Фантазёр» дети проводят время здорово, эффективно, с пользой. Каждый день является тематическим. Все дети приносят родителям море эмоций и рассказов о прожитом дне. А неуверенные ребята приходят 1 сентября с новыми друзьями. Арганізаваны ў 6-й гімназіі таксама лагер працы і адпачынку. Школьнікі добраўпарадкоўваюць тэрыторыю і дапамагаюць дарослым рыхтаваць установу да новага навучальнага года. Канікулы, нават самыя вялікія, заўсёды прылятаюць непрыкмет. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТБ.